Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 29 снежня. І гэтым разам у праграме мы раскажам, дзе можна ў ноч на стары Новы год перамясціцца ў мінулае. Завітаем у чэшскі лялечны тэатр, пазнаёмімся з анонсамі праектаў тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся, як літара Уні Складовай уратавала каляды Новы год. Ноч на стары Новы год з 13 на 14 студзеня дакладна стане чароўнай, калі правесці яе ў Вялікім тэатры Беларусі. У 9 раз там пройдзе вялікі навагодні баль. Віхор танцаў і вір самых розных забаў, жывая музыка і цікавыя фотазоны, бліскучыя жарты і выдатны настрой, незвычайныя сюрпрызы, гала-канцэрты, міні-паказы – усё гэта чакае вас у тэатры. Дарэчы, усе, хто ўжо набыў білет на навагодні баль, можа смела прыходзіць на урокі танцаў, якія зараз праходзяць у тэатры. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Берем галстук, каждый взял галстук в ручку, взяли галстук. Блакитные у белую полоску с геометричными узорами и завязанные американским вузлом з мужчинских аксессуаров юные модницы створают новые элементы гардероба. Галстук дедушки мне помогала мама, это вообще украшение моей сестры. Мне мама помогала его делать, и мы потом закрепили здесь бусиной. И у нас получилось украшение. У дзіцячым тэатры моды рыхтуюцца да фэшн-паказа. У стварэнні адмысловай калекцыі татаў гальштук задзейнічана літаральна ўся сям'я. Мужчыны шукаюць трохвугольныя тканіны, бабулі і матулі ўжо як канструктары і дызайнеры увасабляюць модныя ідэі. Начинали все это с мелкого аксессуара. Это был какой-то галстучек, это была какая-то брошечка. Потом мы решили дополнить образ платьем, потом мы решили дополнить образ сумкой. Галстуки собирали все деревни, и мамы, и бабушки, и папы, и соседи. Все приносили, девочкам кто-то присылал посылками. То есть задействованы были абсолютно все. Комбінезоны, сумкі, парасоны. У выніку 22 непаўторныя вобразы на сцэне Палаца культуры Жодзіна. На всю коллекцию спотребилось 360 гальштуков. У меня лично пиджак из галстуков. А у меня юбка с ожерельем. А ў гэтай калекцыі уся справа ў капелюшы. На ім паспявае вітамінны ураджай. Чырвоныя клубніцы, гронка вішань, бананы, апельсин. Связали беретики, очень долго искали нитки, какие подобрать. На рынок бегали, ягодки покупали, рубашечку и платьице заказали, пошили нам. Калядныя анёлы, капелюшы з садавіной, татаў гальштук, больш за 10 калекцый прадставілі юныя мадэлі. Прычым кожнае дэфіле як адмысловы сюжет. Наш театр, он отличается от школы моделей именно тем, что у нас не просто дефиле на сцене, а это целая театральная постановка в образах. Сначала мы создаем коллекцию, и потом под эту коллекцию уже создается сценарий. На такім казачным паказе не абышлося без чараўніцтва. Дед Мароз кожнага ўдзельніка адзначыў асабіста, а падораныя модныя аксессуары падчас зімовых канікул будуць натхняць дзяцей на стварэнне новых аўтарскіх калекцый. Карціны Марка Шагала, дзякуючы майстру пясочнай анімацыі Вольгі Радзецкай пад акампанемент брас-квінтэта «Амадзіс Брас» ажывуць 18 студзеня ў харальнай сінагозе горада Гродна. Марка Шагала завуць сапраўдным меламанам, бо ўсё яго жыццё і шматлікія карціны так ці інакш злучаны з музыкай. Менавіта гэта і натхніла стваральнікаў праекта аб'яднаць жывапіс і музыку ў музычна-мастацкі канцэрт «Каляровыя сны Марка Шагала». У праграме вечара прагучаць творы Альбіноні, Баха, Генделя, Моцарта і іншых кампазітараў. 5-й юбілейны міжнародны фестываль «Уладзімір Спевакоў запрашае» пройдзе ў Беларусі з 10 па 15 лютага наступнага года. У ім прымуць удзел зоркі сусветнай велічыні. Канешне, сам майстр Уладзімір Спевакоў, народная артыстка Расіі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Расійскай Федэрацыі Ганна Нятрэбка і драматычны тэнар Юсіф Івазаў. Таксама ў ліку фестывальных мерапрыемстваў выступленне нацыянальнага балета Марселя і дзяржаўнага камернага аркестра «Віртуозы Масквы», якія пройдуць як у Мінску, так і ў Гомелі і Магілёве. Чарговы выпуск праграмы «Навукаманія» сумеснага праекта Белтэлерадыёкампаніі Акадэміі навук Беларусі падвядзе вынікі года навукі ў нашай краіне.
Партатыўны суперкамп'ютар, зыходны макет электрамабіля і малога персанальнага электратранспарту, сістэма ДНК-пашпартызацыі чалавека, якія яшчэ праекты сталі знакавымі для беларускіх навукоўцаў у 2017 годзе, глядзіце заўтра ў праекце «Навукаманія» ў 11 годин 55 хвилин на Беларусь-3. Как инопланетяне и пришельцы из будущего меняют кожу и свой облик, в фантастических фильмах мы видели не раз. Изобретение второй искусственной кожи человечество ждет давно. Осенью этого года и наши белорусские ученые вплотную приблизились к созданию искусственной кожи. Само понятие второй кожи перестает быть фантастикой. Сапраўдным навагоднім падарункам мінчанам і гасцям горада заўтра стане канцэрт вакальнага гурта «Чысты голас» у канцэртнай зале «Верхні горад». Класіка і фальклор, духоўная музыка, эстрада, романсы і сучасная аўтарская песня. Кожная кампазіцыя ў выкананні ўдзельнікаў калектыву набывае новае жыццё, а творы розных жанраў прыгожа пераплятаюцца ў адной музычнай праграме. Пачатак канцэрта о 21 гадзіне. Купалаўскі тэатр заўтра запрашае гледачоў у местачковае кабарэ. Аўтар ідэі, рэжысёр-пастаноўшчык Мікалай Пенігін. І па яго словах, местачковае кабарэ – гэта спроба ўявіць сабе астравок буржуазнага жыцця, які мог сапраўды існаваць у гарадах і мястэчках заходняй Беларусі, дзе-небудзь у 30-е гады мінулага стагоддзя. У спектаклі выкарыстоўваецца шмат твораў польскага паэта, аўтара песень і стваральніка кабарэтных спектакляў Мар'яна Хімара, творы паэта Юльяна Тувіма, музыка італьянскіх кампазітараў Луіджі Дэнца і Джоакіна Рассіні, а таксама народныя спевы. А зараз накіруемся ў Чэхію. Традыцыйныя лялечныя тэатры зарадзіліся там яшчэ ў 18 стагоддзі. На іх вырасла не адно пакаленне дзяцей. Разам з іншымі гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі Чэшскай Рэспублікі традыцыя ўваходзіць у спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Традыцыйныя лялечныя тэатры зарадзіліся ў Чэхіі і Славакіі яшчэ ў 18 стагоддзі. На іх вырасла не адно пакаленне дзяцей. Нараджаецца лялька са звычайнага драўлянага бруска. Потым у руках майстра яна паступова пачынае набываць чалавечыя рысы. Маленькіх пацешных лялек ажыўляюць спрытныя лялькаводы. Тут жа артысты агучваюць персанажу. А недалёка ад Прагі ў горадзе Хроўдзім існуе музей тэатральных лялек. У пачатку 20-го стагоддзя выстава лялек прыцягнула ўвагу маладых мастакоў. Яны бачылі традыцыйныя марыянеткі, якія нагадвалі людзей, і адначасова ўспрымалі іх як рухомую скульптуру. Яны захацелі паспрабаваць зрабіць лялек самастойна, і гэта было вялікім штуршком для лялечных тэатраў. Акрамя прафесійных лялечных тэатраў, у Чэхіі ёсць і аматарскі. Па ўсёй краіне ў гарадах і вёсках іх каля 3000. З 1951 года ў Хрудзіме праходзіць фестываль непрафесійных лялечных тэатраў. Яго лічаць найстарэйшым у сваім родзе ў свеце. А ў пачатку снежня 2016 года традыцыю чэшскіх і славацкіх лялечных тэатраў дадалі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. На сцэне драматычнага тэатра імя Горкага заўтра разгорнуцца італьянскія страсці. Там пакажуць карчмарку па аднайменнай п'есе Карла Гальдоні ў пастаноўцы прызнанага майстра камедыі дэль-арта Матэа Спіаццы. У аснове п'есы венецыянскага драматурга прыгоды прывабнай разумнай маладой жанчыны, якая атрымала ў спадчыну ад свайго бацькі гасцініцу ў Фларэнцыі і цяпер кіруе ёй з дапамогай афіцыянта. Праўда, у класічным варыянце п'есу вы не ўбачыце. Італьянскі рэжысёр стварыў спектакль пра тэатр, у якім з'явіліся новыя персанажы і новыя сюжэтныя павароты. На сцэне музычнага тэатра наступным вечарам будзе гучаць музыка Яганна Штрауса. Там пакажуць аперэты ўсіх часоў і народаў «Лятучую мыш». Дзеянні спектакля будуюцца па законах гульні, падману і вясёлага розыгрышу. Усе хаваюцца пад маскамі, кожны выдае сабе за каго-небудзь іншага. Служанка за гаспадарыню, прыхільнік за мужа. Кожны акт мае сваю ўласную танальнасць. Грацыёзная бытавая камедыя ў першым акце, бурны разліў хмельнага свята ў другім і камічны гратэскавы трэці акт, які растлумачвае ўсе непаразуменні. Увазе меламанаў прапануем заўтра ўвечар акунуцца ў атмасферу канцэрта легендарных амерыканскіх рокераў Аэрасміт. Праект «Сусветная класіка» тэлеканала «Беларусь-3» дазваляе ўбачыць грандыёзныя выступленні самых папулярных музыкантаў нашага часу, дакрануцца да неверагоднай атмасферы, якая пануе ў перапоўненых канцэртных залах, і пачуць песні, якія крочаць з намі праз усё жыццё.
Канцэрт гурта «Аэросмит» глядзіце заўтра 22 гадзіны 55 хвілін на Беларусь-3. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага працягваецца выстава «Аголеная натура» 7 маладых беларускіх жывапісцаў. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 80 жывапісных палотнаў. Назва выставы цалкам апраўдвае сябе. Усе свае карціны мастакі пішуць з натуры і перадаюць прыроду такой, якая яна ёсць на самой справе. Рытмы гарадскіх вулачак, лірыка-сузіральныя сельскія абшары, утульныя нацюрморты і камерныя пейзажы – кожны зможа знайсці на выставе тое, што яму бліжэй. У Мінску гэтымі днямі праходзіць выстава віцебскага мастака і дызайнера Александра Вышкі пад назвай «13-й цуд свету». У вазе наведвальнікаў прадстаўлены арт-аб'екты, алейны жывапіс і графіка, якія свецяцца, а таксама казачны пакой для дзіцячай творчасці ў святлодынамічнай прасторы. Гэта унікальная магчымасць перанесціся ў паралельны свет, атрымаць новыя эмоцыі, асалоду ад незвычайнага пераўвасаблення элементаў экспазіцыі і адчуць неверагоднасць гульні святла і ўяўлення. Заўтра ў маладзёжным тэатры эстрады адбудзецца прадстаўленне, як літара ўні складовая ўратавала каляды і Новы год. Што можа здарыцца са звычайнымі беларускімі дзеткамі ў навагоднюю ноч, калі яны зблытаюць Дзеда Мароза і Зюзю, Снягурку і Лёлю і не пазнаюць Жыжаля і Мару. Духі беларускага сусвету спыняць час, сонца не можа ўзайсці, а значыць, Новы год і каляды ніколі не прыйдуць. Якое выйсце знойдуць галоўныя дзеючыя асобы, даведаемся ў размове з аўтарам пастаноўкі Романом Орловым. Роман, дзень добры. Добрый дзень. Днямі вы прадстаўляеце казку пра ўні складовай, якая ўратавала каляды і Новы год. Мне падаецца, што мэта аўтараў у першую чаргу не павесяліць дзетак у святочныя дні, а даць ім урок роднай мовы. Але ж павесяліць дзетак таксама. І урок не толькі роднай мовы, але ж і нацыянальнай беларускай міфалогіі. Таму што шмат хто забыўся з дзетак, ці, можа быць, ніколі і не ведаў, а можа быць, не толькі з дзетак і з дарослых, што існуюць не толькі Дзед Мароз і Снегурка, а ёсць таксама шматлікія духі беларускай зямлі. Напрыклад, Зюзя, Жыжаль, Лёля. Па сюжэце гэтыя духі, разумеючы, што людзі іх не ведаюць і забыліся пра іх, спыняюць час, і Новы год не можа надысці. І толькі беларускія дзеткі Яська і Янінка, якія працуюць в камандзе з літарай «У» нескладовая, якая в спектаклі з'яўляецца жывым персанажам, па адной літары са слова «надышоў» павінны ў чароўным бары забраць у гэтых духаў і пазнаёміцца з імі, экстэрнам вывучыць тым самым беларускую міфалогію. Таму у прыцэле найперш калядная беларуская навагодняя міфалагічная тэматыка, якая, на мой погляд, недаацэненая зараз у навагодняй афішы дзіцячай. У нас існуе все, што заўгодна. Смурфікі, папугай Гоша і іншыя персанажы, якія, ў прынцыпе, выжывуць без беларускіх дзетак. А ці прадугледжаны ў спектаклі ўдзел маленькіх гледачоў? Як мінімум прадугледжаны скокі з калядоўшчыкамі каля елкі ў фае. Таксама мы гарантуем салодкі пачастунак на любы густ. Я не скажу, што мы всіх запусцім на сцэну, і это будзе агульная інтэрактыўная містэрія, як зараз робяць. Нет, это спектакль, але ўзаемадзеянне з залам будзе. Імёны выканаўцаў трымаюцца ў сакрэце. Ці гэта павінен быць сапраўдны сюрпрыз? У мяне было нешта кшталту спірытычнага сеансу ці нейкай сувязі з гэтымі духамі беларускай зямлі. І Жыжаль, Лёля і Зюзя, яны самі праводзілі кастынг сярод актораў. Каго яны выбралі, таго выбралі. Прыходзьце на спектаклі, і вы самі ўсё ўбачыце. Шкада толькі, што вашу калядную казку можна пабачыць толькі ў перыяд школьных вакацый. Мне б хацелася, каб это быў народны праект, і мы думаем яго працягваць потым і на вясновых канікулах, таму што можна ж зрабіць яшчэ лёгкую адаптацыю, каб літара «У» нескладовая выратавала, напрыклад, вясну. І такім чынам запусціць вялікі цыкл. І мы зараз распрацоўваем ідэю і стратэгію паказаць гэтую казку дзіцячую в іншых гарадах Беларусі. Так што чакайце, мы хутка да вас прыедзем. А ці першы гэта ваш праект для дзяцей? 3 гады назад Белдзяржцырк мяне запрасіў у якасці сцэнарыста навагодняга шоу «Чароўны сон в зімовую ноч». Я прапісаў часткова некаторыя персанажы, некаторыя песні, некаторыя тэксты. І в гэты момант я ў сябе паверыў як у сцэнарыста. Таму у гэтым годзе, калі я пачаў працаваць над казкай, я сыходзіў з таго, што ў мяне
вопыт пэўны пастаноўкі навагодняе дзіцячае шоу ўжо быў. Дзякую вам, Роман, і ў добры шлях вашаму праекту. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.